Наш аил Куркурэу размещен у перадгорьях на широким плато, куда избегаются стеснины шумливые горные речки. Ниже аила раскинулась желтая долина, велизарный казахский степ, окаймованный отгорьями и темной рысочкой чыгунки, якая ідзе за горизонт на захад. А над аилом на ўзгорку стоять два великие тополи. Я памятаю их с того часу, як памятаю себе. Колькі разоў хлопчыкам прыбегаў я на тополю, узбіраўся па галінках усё вышэй і вышэй, і неўзабаве з велізарнай вышыні передо мной открывался дивосный свет, просторы и светла. Я чуў шум тополяў, и сердце мое билося от хвалявання и радости. И под гэтае шапаценне я намагаўся сабе уявіць тыя далёкія краявіды, што хаваліся ў стэпавай смузе. Толькі аб адным я не думаў у той час. Хто пасадзіў тут гэтыя дрэвы? Аб чым марыў? Аб чым гаварыў гэты невядомы, опускаючи в землю коренні дрэўцаў? З якой надзеяй вырошчваў іх тут на ўзгорку? Тайна дзвюх тополяў раскрылася мне праз многа гадоў і зусім нечакана. Мінулай восенню я атрымаў са свайго роднага аіла тэлеграму. Землякі запрашалі мяне на ўрачыстае адкрыццё новай школы, якую калгас пабудаваў сваімі сіламі. Але здарылася так, што важныя справы затрымалі мяне, і на ўрачысты сход я спазніўся. Поглядите, кто приехал! Живи! Гость дорогий! А мы уже чакать перестали. Так. Думали, заганарыўся, забыл про родный аил наш мастер. Усім чакать перестали. Ну, проходь, сядай. На гонаровое место, вось тут. Сядай, сядай. Алтынай Сулеймановна! Добрый день! Ну, рад вас бачить. Добрый день, дорогие. Сядайте, коли ласка. Сядай. Дорогим гостем будешь. Сябры мои, глядите, колькі телеграмм привез с почты наш поважанный аксакал стары Дюшен. Это віншаванне з адкрыццём новой школы. Нас віншуюць з Фрунзе. Что с вами, Алтынай Сулеймановна? Вам дрэнна? Не. Вы так збялелі? Не, нічога. Дырэктар зараз назваў одно імя. Дюйшен. Хто гэты чалавек? Дюйшен? Это калгасны паштальён. Цікавы стары. Усё жыццё бабылём жыве. А калісьці, гавораць, быў у аіле першым настаўнікам. Вы подумайте толькі, настаўнікам. А сам у той час ледзь у літарах разбіраўся. Прабачце, я выйду. Я сапраўды кепска сябе адчуваю. Пастаю на свежым паветры. Госці хутка пачалі разыходзіцца. Выйшаў і я.
Каля рыка стаяла Алтынай Сулеймановна і глядзела на ўзгорак, туды, дзе пагойдваліся на вятры парыжэлыя асеннія таполі. Я падышоў да яе. Цяпер у іх лісце ападае, а паглядзелі б вы на гэтыя таполі вясной, у час цвіцення. І я пра гэта ж думаю. Так, кожны жывы мае сваю вясну і восень. А я памятаю гэтыя таполі зусім маленькімі і памятаю рукі, якія іх пасадзілі. Маскоўскі поезд тут праходзіць, здаецца, у 11. Так, в 11 ночи. Значыць, я павінна ўжо ехаць. Чаму? Вы ж абяцалі пабыць тут некалькі дзён. Народ вас не адпусціць. Не, у мяне тэрміновыя справы. Я павінна зараз жа ехаць. Прашу вас, праводзьце мяне да машыны, яна недалёка. Пройдзем садам, каб нас не бачылі. Калі ласка. Алтынай Сулеймановна, вы нечым усваляваны. Можа, мы пакрыўдзілі вас? Ну што вы? На каго я магла пакрыўдзіцца? Бадай, толькі на сябе. А вось і моя машына. Ну, да пабачэння. Да пабачэння. Алтынай Сулеймановна поехала. Я вярнуўся ў горад. А праз некалькі дзён нечакана атрымаў ад яе вялікае пісьмо, якое ўсхвалявала мяне да глыбіні душы. Хоць у мяне мноства важных і тэрміновых спраў, я вырашыла ўсё адкласці і напісаць вам гэтае пісьмо. Калі яно вас зацікавіць, я вас пераканаўча прашу падумаць над тым, каб расказаць аб усім людзям. Я лічу, што гэта патрэбна не толькі нашым землякам, гэта патрэбна ўсім, асабліва моладзі. Гэта было ў 1924 годзе. Гэта было у 1924 годзе. Мне ў той час было 14 гадоў, і я жыла ў дваюроднага брата свайго памёршага бацькі. Маці ў мяне таксама не было. Ці хутка ты перастанеш выть, чарнамазае стварэнне. Вые, як воўк зімой. Доўга яшчэ будзеш поркацца зерне. Яшчэ ж раніца і загадала табе сабраць кізяку, а зараз ужо вечар. Тётачка, дык вы ж у суседняю пайшлі, а мяне з дзецьмі загадалі застацца. Ды верні таўчы. Зараз закончу і пайду. Заўсёды ты адбрэшышся, сабака. Ой, Это что за шум? Ды зноў гэта Дзяцей усіх пабудзеце. дармаедка. Цыц, цыц. А ну, подай мне новый халат и пояс. На сход пойду. Говорят, быццам прислали до нас наставника. Якога гэта настаўніка? Ну, того, что дзяцей вучыць. И говорят еще, что это Дюшен. Ты сын Таштанбека. Того, что з роду кульгавой овечки. Гэта таго галадранца, які пайшоў гадоў 10 назад на чугунку, ды і не вярнуўся дадому. Кажуть, что Дюшен великий начальник. Комсомолец. Ну, чаго рот разъявила? Давай сюда халат. Зараз. А ты, Алтынай, бери мяшок и иди за кизяком. Чуешь?
Я пабегла збіраць кізяк. Але збіраючы яго, я ўвесь час думала аб школе. Боже, як мне хацелася навучыцца чытаць і пісаць. Калі мы вярталіся ў Аіл, я падгаварыла сябровак пайсці на сход, які праходзіў у паўразбураным хляве на гары. Перад кучкай пешым і конных людзей стаяў хлапец у чорным шанялі і нешта горача гаварыў. Мы падышлі бліжэй, каб паслухаць, але хлапца перабіў стары ў падранай шубе. Слухай, сынок, раней дзяцей вучылі мулы, а твайго бацьку мы ведалі. Ну, такая ж галота, як і мы. Дык скажы, калі ласка, калі гэта ты паспеў стаць мулой, а? Я не мула, а комсомолец. И детей теперь будут учить не мулы, а наставники. А научился грамоте у армии. Молодчина. Ну, говори, хлопец, не бойся. Комсомол послал меня учить ваших детей. Ты лепш скажи, навошта яна нам тая школа? Правильно, навошта? Мы спокон веку живем селянской працей. Нас рыдлёўка кормит. И дети наши будут жить так, як живем мы. На якое лихо им вучыцца? Няўжо вы супраць таго, каб ваши дети вучыліся? А что ты нас силой примусишь? Пройшли тыя часы. Мы теперь народ свободный. Як хочем, так и будем жить. Тишей! Тишей! Поглядите на гэтую паперу. А что? Хіба вы супраць гэтай паперы, дзе сказано, што трэба абавязкова вучыць дзяцей, дзе пастаўлена пячатка савецкай улады. А хто вам даў зямлю? Хто даў вам волю? Ну, хто супраць законаў савецкай улады? Хто? Нас усё жыццё топтали и крыўдзілі. Мы жылі ў цемры, а цяпер савецкая ўлада хоча, каб мы убачылі святло. А для гэтага патрэбна вучыць дзяцей. Правильно, хлопец скажет. Правильно. Ну, добра. Учи, калі табе охота. А ты, Картынбай, чаму не ідзеш? Ты, хлопец, не хвалюйся. Справа новая, не разумеюць яшчэ. Давай лепш подумаем, что рабіць будем. Я і сам добра не ведаю, з чаго і пачаць. Спачатку дах трэба перакрыць, печку скласці ды пабяліць. У гэтай справе нам дапаможа моя старая. Дедуля Караке! И ты тут, дочушка, мы тебе и не зауважили. А ну иди сюды. Ну, иди. Як тебе звать, дзяўчынка? Алтынай. Алтынай. Добрае імя. І сама ты, напэўна, добрая, а? Хочешь учиться? Будешь ходить в школу? Коли тетка отпустит, буду ходить, дядечка. Ты меня наставником называй. А хочешь поглядеть школу? А? Заходь, не бойся. Не, я потым
Не дамоў трэба. Тетка у яе вельмі злая. Сирота. Сирота. А ведаеш, Дюшен, хадзем жыць да мяне. Юрта ў мяне невялікая, але месца хопіць. Ну як? Дякую вам, дядулі Караке. Дякую. Яны пайшлі, а я выйшла з-за хлява, кінулася ў школу і выкінула кізяк з мяшка. Да гэтага часу не ведаю, што прымусіла мяне ў той дзень адважыцца на такі смелы ўчынак. Відаць тое, што з малых гадоў я не чула спагадлівага слова, а гэты чалавек упершыню звярнуўся да мяне так цёпла. Мне захацелася чым-небудзь аддзякаваць яго. У той дзень з таго мяшка кізяку і пачаўся мой новы лёс. А праз некаторы час раніцай у аіле забрахалі сабакі, пачуліся гучныя галасы. Гэта настаўнік хадзіў ад двара да двара, збіраючы дзяцей у школу. У мяне трывожна забілася сэрца. Ці прыйдзе ён да нас? Добрый день, господыня! Добрый день. Сёння мы пачынаем вучыцца ў школе. Колькі гадоў вашай пляменніцы? А табе якая справа? Колькі табе гадоў? Алтынай. А навошта табе ведаць? Што ты за правіральшчык такі? Я і не да вучобы. Ты вонь колькі назбіраў і гані іх у школу. А тут табе няма чаго рабіць. Што вы гаворыце? Хіба яна вінавата, што ў яе няма бацькоў? Ці ёсць такі закон, каб сіроты не вучыліся? Ды адкуль ты ўзяўся, начальнік такі? Я яе кармлю, а не ты, жабрак. Эй, баба! З якога гэта часу ты стала галавой у доме? А ты, сын Таштанбека, бяры дзяўчынку. Хочаш вучы, хочаш засмаж яе і ідзі з двара прэч. Пайшлі, Алтанай. Вось так мне давялося ў першы раз пайсці ў школу. Дюшен пасадзіў нас на разасланую на падлозе салому, даў кожнаму па сшытку, алоўку і па дошчыцы. Сёння, дзеці, мы пачнём наш першы урок. Але раней, чым паказаць вам літары, я хачу расказаць вам аб адным чалавеку. Гэта дзякуючы яму вы смаглі сёння прыйсці ў школу. Паглядзіце на гэты партрэт уважліва. Ён рускі, а завуць яго Ленін. На ўсё жыццё запомніўся мне гэты партрэт. На тым партрэце Ленін быў у ваенным фрэнчы. Раненая рука вісела на павязцы. З-пад кепкі глядзелі уважлівыя вочы. Ленін самы мудры чалавек. Ён жыве ў вялікім горадзе, Маскве. Горад той такі вялікі, што нават Ташкент не можа параўнацца з ім. І адтуль Ленін кіруе ўсёй краінай. Ён гаворыць, што хутка нідзе не будзе багатых, што ўсе мы жыць будзем у прыгожых юртах,
і ўсе дзеці будуць вучыцца ў школах. Пройдзе час, і у нашым Аіле будзе прыгожая новая школа з вялікімі вокнамі. Дзеці будуць сядзець з асобнымі сталамі, якія называюцца партамі. А скончыўшы школу, яны паедуць у вялікія гарады, каб, вярнуўшыся ў родны Аіл, вучыць іншых. Гэта будзе. Абавязкова будзе, дзеці. Добра. Хутчэй бы. Ну, а зараз пачнём наш першы урок. Дошчачкі, што я дам вам, пакладзіце на калені. Ось так. Я навучу вас, дзеці, чытаць і лічыць, пакажу, як пішуцца літары і лічбы, буду вучыць вас усяму, што ведаю сам. І сапраўды, ён вучыў нас усяму, што ведаў сам. Успамінаю я цяпер аб гэтым і дзіву даюся. Як гэты малапісьменны хлапец, у якога не было пад рукой ні аднаго падручніка, нават самага звычайнага буквара, мог адважыцца на такую адказную і нелёгкую справу. Гэта быў сапраўдны подзвіг, таму што ў тыя дні нам, кіргізскім дзецям, якія ніколі не бывалі далей свайго Аіла, неўзабаве адкрыўся новы, цікавы свет. Непрыкметна прайшла восень, і надышла зіма. У адзін з марозных завейных дзён наш настаўнік пайшоў у горад па нейкай важнай справе. Прайшло 3 дні, а настаўнік усё не вяртаўся. Я не вытрымала і пабегла на другі канец Аіла да дзядзькі Картынбая, дзе жыў Дюйшэн. Добрый вечер. Няхай дапаможа вам Бог. Что с тобой, Алтына? Ты задыхалася? Беда якая здарылася? Не, так просто. Мяшок вас принесла. Можно я у вас застануся сёння? Заставайся, дзіця маё. Сідай да агню. Грэйся. Зусім забылася на стары. Да тётку всё не пускай, работы много. О, работа. Сухая качарга, зусім дзяўчыну замучыла, адны вочы светяцца. А ну, старая, пакладзі мяса ў казан, пачастуй дачку, можа і Дюйшэн падаспее. Даўно ён павінен дамоў вярнуцца. Вунь мяцеліца якая на двары. Можа, з ім здарылася што-небудзь? Барані Божа. Што з ім можа здарыцца? Справы, мабыць, затрымалі. Ён чалавек дзяржаўны. А ты, дачушка, паеш, ды кладзіся спаць. Дзякуй. Дзе ж ты, настаўнік? Прашу цябе, не затрымлівайся. Вяртайся хутчэй. Мы чакаем цябе. Ты чуеш, настаўнік? Я чакаю цябе. Я лежала на цёплай кашме, а ў стэпу бушавала завіруха. Я ўяўляла сабе велізарнае снежнае поле, і па ім ідзе чалавек, мой настаўнік. Сон не прыходзіў да мяне. Успаміналася, як Дюйшэн сабраў нас і павёў у школу. Ішоў ён маўклівы, строгі, ссунуўшы бровы, і здавалася, што твар яго быў выкаваны з жалеза. Ніколі яшчэ не бачылі мы такім свайго настаўніка. Мы глядзелі на яго моўчкі, адчулі, што здарылася нешта нядобрае.
Снимите шапки. Здарылася великое горе в далекой Москве. Помер Ленин. Країна наша зараз у жалобі. Няхай запамятаецца вам гэты дзень на ўсё жыццё. У той час, калі прыціхлі гарады і заводы, калі замерлі на путях паязды, калі ўвесь свет быў агорнут жалобай, мы, затаіўшы дыханне, урачыста стаялі разам з настаўнікам у сваім прамёрзлым хляве, які называўся школай, і развітваліся з Леніным. Я иду сёння ў воласць, иду уступать у партию. Вернусь праз 3 дні. Настаўнік, вельмі прашу цябе, вяртайся хутчэй. Я чакаю цябе. Ты чуеш, настаўнік? Здаецца, Дзюшан едзе. Стары, стары, уставай, запальвай огонь. Зараз. Стрельбу! Хутчэй! Чорную вечку ахвяру, белую вечку ахвяру. Ды няхай захавае цябе святы Баўбедзін. Стрельбу! Дайте стрельбу! Няма стрельбы, что ты? Куды? Дайте палку! Волки! Никуда мы тебя не пустим. Никуда, покуль мы живые. Лепш забей нас на месяцы. Волки не поспели. Напаткали ля самага дома. Конь яшчэ ў дарозе стаміўся, а потым ваўкі пагналі. Ён дабег да Аілы і упаў. Там яны накінуліся на яго. Ну і Бог з ім, з канём. Галоўнае, што сам жывы застаўся. А калі б не упаў конь, яны б на цябе накінуліся. О, цяпер скідай вопратку, ды сядай да агню. Дай, боты зніму. А ты, старая, дай чаго-небудзь гарачага. Я хутка. Сядай сюды, Дзюшан, тут цяплей. А чаму ты так позна выехаў? Пасяджэнне зацягнулася к раке. Фух. Я уступил у партию. Ты разумеешь, Караке? У партию. И я обещал детям вернуться сегодня. А завтра с раницы пачнем займаться. Ты послухай только, старая. Ён дал обещание детям. Это мой обовязок, моя работа, Караке. Гляджу я на тебе, Дзюшэн. Цікавый ты чалавек. Разумны хлапец, а аб сябе зусім не дбаеш. Пайшоў бы ў чабаны, цёпла і сытна. Я разумею, Караке, что вы добра мне жадаете. Але калі наши дети, як і раней, будуць непісьменнымі, то справы савецкай улады далёка не пойдуць. А вам же хочется, каб яна жила, наша советская улада, а? Вось и Ленин говорил. Ленин же не воскресне. Эх, калі была б такая сила на земле. Хоть Ленин был человеком іншай веры, а я некалькі разоў у день молюся за яго. И по-свойму, по-старому так разважаю. Ленин у народе навеки застаўся. Дякую вам, Караке, за ваши слова. Дякуй. Правильно вы думаете.
Пайшоў ён ад нас, а мы будем ісці по ленінскому шляху. Хто? Хто гэта плача? Ды гэта Алтынай. Спалохалася дзяўчынка ваўкоў праклятых. Вось і плача. Алтынай? Алтынай, што з тобой, дзяўчынка? Ты чаму плачаш? Я так боялся. Ну, хіба можна так? Ты ж у нас вялікая. А ну, паглядзі на мяне. У яе з сэрцам не ўсё добра. А ну, старая, пашапчы крыху, адыдзе. А я ўсё плакала і плакала, прытуліўшыся да плеча Дюйшэна мокрым тварам. Ах, калі б яны ведалі, што маё сэрца баліць ад вялікага шчасця, пра якое я не ў сілах была расказаць. Скончылася зіма. Настала першая вясна майго юнацтва. Яна здавалася мне прыгажэйшай за ранейшае. Але неўзабаве у гэты цудоўны, зяючы свет маёй вясны, майго юнацтва, увайшло нечаканае і страшнае. Неяк раз, вярнуўшыся са школы, я ўбачыла ў двары чужых коней. Яшчэ ад дзвярэй я пачула голас цёткі. Ды ты, племяннічак, не вельмі тужы. Не так ужо і многа заплаціў. Затое потым, калі атрымаеш галубку ў рукі, добрым словам мяне прыгадаеш. Што праўда, то праўда. Не дзяўчына, Кветка. Толькі 15 гадкоў сполнілася. Паглядзім на ваш тавар. Грошы немалыя заплаціў. Эй, што грошы? На дзеўку зірні, не пашкадуеш. І прыгожая, і на работу гарачая. Ты вось яна і сама. Алтынай! Ну, падыдзі, дачушка. Падыдзі. Трэба прывітацца з гасцямі. Дзень добрый. Ну, ідзі, дачушечка. Там у казане ежа для цябе стаіць, ідзі. Ну, нам дадому трэба. А? Час не ранні, ехаць далёка. Так. Значыць, справа зроблена. Ужо зладзілі, племяннічак. Усё жыццё дзякаваць будзеш. Заставайцеся з Богам. Бывай, племяннічак, бывай. Шчаслівай табе дарогі. Падзяка святому Баўбедзіну справу абладзілі. Пачуў ён нашы малітвы, пазбавіў нас ад гэтай дармаедкі. Ну, сціхні ты, сціхні. Маўчу. Теточка, скажите, навошта прыязджаў гэты чалавек? Эх ты, дурніца. Замуж себе выдаю. У добрую, богатую сям'ю. Будешь его другой жонкой. Это человек, перший богач на ўсе горы. Теточка, любая, дядечка, пошкодуйте меня. Хіба я вам дрэнна служила? Хіба мало працавала? Ён жа вельмі стары. Пошкодуйте мяне. Ты замолчи, дурница! Дякую Богу, что беруть
тебя в такую семью. Это ж такое счастье. Не хочу я замуж! Пошкодуйте! Не Усю ноч я не спала. Перад вачыма быў чырвоны твар старога з рэдкай бародкай. Учэпістыя рукі цягнуліся да мяне. Я прачыналася ў халодным поце. У школу я прыйшла бледная, устрывожаная. Подойди до меня, Алтынай. Что с тобой? Ты хворая? Не, наставник. Скажи, что с тобой здарылася? Не саромся, дзяўчынка. Тетка, яна хоче выдать меня замуж. Ось яно што. Ведаеш, Алтынай, ты не ідзі дадому. Нельга табе туды. Жыць будзеш у нас. У тёткі. У тёткі Сайкал. Зразумела? Да за меня уже заплатили. Нічога, нічога. Супакойся. Супакойся. Калі я з табой нічога не бойся. Вучыся, хадзі ў школу, як раней, і ні аб чым не думай. А цяпер паглядзі сюды. Бачыш гэтыя таполькі? Я іх прынёс для цябе, лепшай сваёй вучаніцы. Мы іх пасадзім вось тут, каля школы. І пакуль яны вырастуць, пакуль набяруць сілы, ты таксама станеш дарослай. У цябе душа добрая і розум дапытлівы. Мне заўсёды здаецца, што ты будзеш вучоным чалавекам. Я ў гэта веру. Не сумуй, Алтынай. Паслязаўтра я паеду ў воласць. Буду гаварыць там аб табе. Магчыма, цябе накіруюць вучыцца ў горад. Хочаш паехаць? Вельмі хочу, наставник. Я і цяпер не магу знайсці слоў, каб выказаць, як я была ўдзячна Дюйшэну. А тады я проста стаяла і глядзела на яго. Я глядзела так, быццам бачыла яго ўпершыню. Колькі светлай прыгажосці ў яго твары, колькі далікатнасці і дабраты ў яго вачах. І раптам гарачай хваляй узнялося ў маім сэрцы новае, незнаёмае дагэтуль пачуццё. У думках я кінулася да Дюйшэна. Мне хацелася сказаць яму аб гэтым, абняць, пацалаваць. Але я не адважылася на гэта. Усю ноч, лежачы на кашме, марыла я аб далёкім і незнаёмым мне горадзе. Аб ім я думала і раніцай на уроках. Ребята, глядите, кто приехал. Да это ж твоя тетка Алтынай. А з ёй нейкі чырвонашчокі. О, Боже, навошта яны тут? Яшчэ джигіт, вунь, за ўзгорку скача. Спокойно, дети. Не хвалюйтесь.
займаецеся сваёй справай. Я расказваў вам. Вось ён, разбойник. Вы по якой справе? Это тебе не дотычить. Девку буду свою замуж отдавать. Эй ты, бездомная! Не падыходзьце да яе. Тут толькі школьнікі, замуж выдаваць няма каго. Это мы еще поглядим. Эй вы, мужчины, берите ее. Не чапайце дзяўчынкі. Ты что, собака, распараджаешься чужими девками, як своими жонками? А ну, прэч! Вы не маеце права заходзіць сюды. Гэта школа. Наплевать мне на твою школу. Бей его! Я! Отпустите наставника! Не бей наставника! Забирайте меня! Только не бей наставника! Бежите, бежите, дети. Бежите, Уаил. Утекай, утекай, Алтынай. Дай ему, бей его по голове мацней. Давайте его, мужики, а мы зараз за девчинку возьмемся. Привяжите ее до седла. Да мацней. Пустите! Дочакалася негодница. Вось як я тебе выдаю замуж, и наставнику твоему конец. Алтынай! Алтынай! Так апынулася я у доме чужога чалавека. Стала яго другой жонкай. О, няхай будуць праклятымі гэтыя страшныя 2 дні і 2 ночы. Здається, Дюшан їде. Старий, уставай, запалюй огонь. Зараз. Стрельбу! Хутчэй! Чорну овечку ахвяру, белую овечку ахвяру. Да нехай захавает тебе святый Баубедин. Стрельбу! Дайте стрельбу! Няма стрельбы, что ты? Куды? Дайте палку! Ваўкі! Никуда мы тебя не пустим. Никуда, покуль мы живые. Лепш заби нас на месте. Ваўкі не паспелі. Напаткалі ля самага дома. Конь яшчэ ў дарозе стаміўся, а потым ваўкі пагналі. Ён дабег да Аілы і упаў. Там яны накінуліся на яго. Ну і Бог з ім, з канём. Галоўнае, што сам жывы застаўся. А калі б не упаў конь, яны б на цябе накінуліся. О, цяпер скідай вопратку, ды сядай да агню. Дай, боты зніму. А ты, старая, дай чаго-небудзь гарачага. Я хутка. Сядай сюда, Дюшан, тут цяплей. А чаму ты так позна выехаў? Пасяджэнне зацягнулася к раке. Фу. Я уступил у партию. Ты разумеешь, Караке? У партию. И я обещал детям вернуться сегодня. Завтра з раніцы пачнём займацца. Ты послухай только, старая. Ён даў абяцанне детям. Это мой обовязок, моя работа, Караке. Гляджу я на тебе, Дюшен. Цікавый ты чалавек. Разумны хлапец, а аб сябе зусім не дбаеш. Пайшоў бы ў чабаны, тёпла і сытна. Я разумею, Караке, что вы добра мне жадаете. Але калі наши дети, як і раней, будуць непісьменнымі, то справы савецкай улады далёка не пойдуць. А вам же хочется, каб яна жила, наша советская улада, а?
Вось и Ленин говорил. Ленин же не воскресне. Эх, коли была б такая сила на земле. Хоть Ленин был человеком іншай веры, а я некалькі разоў у день молюся за яго. И по-своему, по-старому так разважаю. Ленин у народе навеки застаўся. Дякую вам, Каракес, за ваши слова. Дякуй. Правильно вы думаете, пайшоў ён ад нас, а мы будем ісці по ленинскому шляху. Кто? Кто гэта плача? Ды гэта Алтынай. Спалохалася дзяўчынка ваўкоў праклятых. Вось і плача. Алтынай? Алтынай, что с тобой, девчонка? Ты чему плачешь? Я так боялся. Ну, хіба можно так? Ты же у нас великая. А ну, погляди на меня. У яе з сэрцам не ўсё добра. А ну, старая, пашапчы крыху, адыдзе. А я ўсё плакала і плакала, прытуліўшыся да плеча Дюйшэна мокрым тварам. Ах, калі б яны ведалі, што маё сэрца баліць ад вялікага шчасця, пра якое я не ў сілах была расказаць. Скончылася зіма. Настала першая весна майго юнацтва. Яна здавалася мне прыгажэйшай за ранейшае. Але неўзабаве у гэты цудоўны, зяючы свет маёй вясны, майго юнацтва, увайшло нечаканае і страшнае. Неяк раз, вярнуўшыся са школы, я ўбачыла ў двары чужых коней. Яшчэ ад дзвярэй я пачула голас цёткі. Ды ты, племяннічек, не вельмі тужы. Не так ужо і многа заплаціў. Затое потым, калі атрымаеш галубку ў рукі, добрым словам мяне прыгадаеш. Что правда, то правда. Не дзяўчына, Кветка. Толькі 15 гадкоў исполнилось. Поглядим на ваш товар. Гроши немалые заплатил. Эй, што грошы? На дзеўку зірні, не пашкадуеш. І прыгожая, і на работу гарачая. Ты вось яна і сама. Алтынай! Ну, подойди, дочушка. Подойди. Трэба привітацца з гостями. День добрый. Ну, иди, дочушечка. Там у казане ежа для тебя стоит, иди. Ну, нам додому трэба. А? Час не ранний, ехать далеко. Так. Значит, справа зроблена. Уже зладили, племянничек. Усё жыццё дзякаваць будешь. Заставайтеся с Богом. Бывай, племянничек, бывай. Счастливой тебе дороги. Подяка святому Баўбедзіну справу обладзілі. Пачуў ён нашы малітвы, пазбавіў нас ад гэтай дармаедкі. Ну, стихни ты, стихни. Молчу. Теточка, скажите, навошта прыйшоў гэты чалавек? Эх ты, дурница. Замуж тебе выдаю. У добрую, богатую семью. Будешь его другой жонкой. Это человек, перший богач на все горы. Теточка, любая, дядечка, пошкодуйте меня, хіба я вам дрэнна служила?
Богу, что берут тебя у такую семью. Это ж такое счастье. Не хочу я замуж. Пошкодуйте. Не Усю ноч я не спала. Перад вачыма быў чырвоны твар старога з рэдкай бародкай. Учэпістыя рукі цягнуліся да мяне. Я прачыналася ў халодным поце. У школу я прыйшла бледная, устрывожаная. Подойди до меня, Алтынай. Что с тобой? Ты хворая? Не, наставник. Скажи, что с тобой здарылася? Не саромся, дзяўчынка. Тетка, яна хоче выдать меня замуж. Ось яно что. Ведаеш, Алтынай, ты не иди додому. Нельга табе туды. Жить будешь у нас. У тетки. У тетки Сайкал. Зразумела? Да за меня уже заплатили. Ничего. Ничего. Супакойся. Супакойся. Калі я с тобой нічога не бойся. Вучыся, хадзі ў школу, як раней, і ні аб чым не думай. А цяпер паглядзі сюды. Бачыш гэтыя таполькі? Я іх прынёс для цябе, лепшай сваёй вучаніцы. Мы іх пасадзім вось тут, каля школы. І пакуль яны вырастуць, пакуль набяруць сілы, ты таксама станеш дарослай. У цябе душа добрая і розум дапытлівы. Мне заўсёды здаецца, што ты будзеш вучоным чалавекам. Я ў гэта веру. Не сумуй, Алтынай. Паслязаўтра я поеду ў воласць. Буду гаварыць там аб табе. Магчыма, цябе накіруюць вучыцца ў горад. Хочаш паехаць? Вельмі хочу, наставник. Я і цяпер не магу знайсці слоў, каб выказаць, як я была ўдзячна Дюйшэну. А тады я проста стаяла і глядзела на яго. Я глядзела так, быццам бачыла яго ўпершыню. Колькі светлай прыгажосці ў яго твары, колькі далікатнасці і дабраты ў яго вачах. І раптам гарачай хваляй узнялося ў маім сэрцы новае, незнаёмае дагэтуль пачуццё. У думках я кінулася да Дюйшэна. Мне хацелася сказаць яму аб гэтым, абняць, пацалаваць. Але я не адважылася на гэта. Усю ноч, лежачы на кашме, марыла я аб далёкім і незнаёмым мне горадзе. Аб ім я думала і раніцай на уроках. Ребята, глядите, кто приехал. Да это ж твоя тетка Алтынай. А з ёй нейкі чырвонашчокі. О, Боже, навошта яны тут? Яшчэ джигіт, вунь, за ўзгорку скача. Спокойно, дети.
Не хвалюйтеся, займайтеся сваёй справай. Я рассказывал вам. Вось ён, разбойник. Вы по якой справе? Это тебе не дотычить. Девку буду свою замуж отдавать. Эй ты, бездомная! Не падыходзьце да яе. Тут толькі школьнікі, замуж выдаваць няма каго. Это мы еще поглядим. Эй вы, мужчины, берите ее. Не чапайте дзяўчынкі. Ты что, собака, распараджаешься чужими девками, як своими жонками? А ну, прэч! Вы не маете права заходить сюды. Гэта школа. Наплевать мне на твою школу. Бей его! Отпустите наставника! Не бей наставника! Забирайте меня! Только не бей наставника! Бежите! Бежите, дети! Бежите, Уаил! Утекай, утекай, Алтынай! Дай ему, бей его по голове мацней! Давайте его, мужики, а мы зараз за девчонку возьмемся. Привяжите ее до седла! Да мацней! Пустите! Дочакалась, негодница! Вось, як я тебе выдаю замуж, и наставнику твоему конец. Алтынай! Алтынай! Так апынулася я у доме чужога чалавека. Стала яго другой жонкай. О, няхай будуць праклятымі гэтыя страшныя 2 дні і 2 ночы. На 3-ю ноч я вырашыла ўцячы. Я пачала шукаць што-небудзь вострае, але нічога не знайшла, акрамя невялікага драўлянага калка. У роспачы я пачала капаць зямлю пад юртай. Я з усіх сіл скрабла зямлю пазногцямі, ранячы да крыві пальцы. Ад стомы і адчаю я страціла прытомнасць. А калі апамяталася, не паверыла сваім вачам. Наставник, Алтынай. наставник, ты не покинул в беде. Ты приехал за мной. Алтынай. Я знайшоў тебе. Так, гэта сапраўды быў Дзюйшэн, а з ім 2 міліцыянеры. Ён у момант сарваў з мардатага коўдру. Уставай. Что? Уставай. Что тебе патрэбна ў гэтым доме, а? Галадранец! Ты пойдешь за нами. Ты яшчэ пагражаеш мне. Ты ці ведаеш ты, які калым я заплаціў за гэтую дзяўчынку? Мінулі тыя часы, калі за грошы можна было купляць людзей. Забирайте яго, таварышы. Алтынай, ластаўка моя. Наставник, дорогой мой наставник. Алтынай, Алтынай, послухай, што я табе скажу. Учора я быў у воласці. Ты поедешь вучыцца у горад. Чуеш, Алтынай? Не трэба плакаць. Зорачка моя, забудь пра ўсё, што было, і ніколі не ўспамінай пра гэта. Добра? Добра, наставник. Чаму сляды людзей
не застаюцца на ўсё жыццё на дарагіх памятных ім месцах. Калі б цяпер я знайшла тую сцежку, па якой мы вярталіся з Дюйшэнам з гор, я б прыпала да зямлі і цалавала сляды настаўніка. Хай будзе блаславены той дзень, тая сцежка, той шлях, па якім я пайшла да жыцця, да новай веры ў сябе, да новых надзей і святла. А праз 2 дні Дюйшэн прывёз мяне на станцыю. Алтынай, ты павінна вучыцца. Можа, ты станеш сапраўдным настаўнікам і тады ўспомніш нашу школу, мяне. Я ніколі не забуду нашу школу і вас, дарагі мой настаўнік. Скажы, Алтынай, гэта ты пакінула ў той першы дзень кізяк ля парога школы? А? Я настаўнік. Я быў упэўнены ў гэтым. Агеньчык мой светлы. Будь шчаслівы, Алтынай. І галоўнае, вучыся. Вучыся добра. Настаўнік! Не плач, Алтынай. А ты таполькі, што мы пасадзілі, я сам буду кадаваць. А калі ты вернешся некалі сюды, убачыш, якія яны будуць прыгожыя. Счастливой дороги, родная. Не бойся, Алтынай. Будь смелая. Бывай, Алтынай. Бывай. Бывайте, настаўнік. Бывайте, дорогий мой настаўнік. Алтынай. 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 Поезд минул туннель и, набираючи скорость, понес меня по раўнінах казахского стэпу до нового жыцця. Я глядела в окно вагона и развитывалась со своим детинством, со своей першей школой, со своим першим, никому не выказанным каханнем. Я поступила на рабфак и неўзабаве написала письмо. Дорогий мой настаўнік, я пишу вам з далёкага горада. Калі б вы ведалі, якая шчаслівая я, што наша агульная мара збываецца. Я сапраўды вучуся у вялікім горадзе, цудоўнай светлай школе, аб якой вы не раз расказвалі нам. Часам мне бывае вельмі цяжка, таму што многае даводзіцца пачынаць з азоў. І тады я ўспамінаю вас, дарагі настаўнік, і мне робіцца лягчэй. Як даўно я не бачыла вас, але ваш вобраз заўсёды жыве ў маім сэрцы, і ўспаміны аб вас сыграваюць яго. А яно, гэтае сэрца, належыць вам на ўсё жыццё, дарагі мой настаўнік. Дорогий мой Дюйшэн, ваша Алтынай.
Доўга я чакала адказу на сваё пісьмо, але дарэмна. Я думаю, што Дюйшэн адмовіў мне і сабе ў каханні таму, што не хацеў перашкаджаць мне вучыцца. Магчыма, ён меў рацыю. Ішлі гады. Сваю першую дысертацыю я абараніла ў Маскве. Для мяне гэта было вялікай, сур'ёзнай перамогай. Усе гэтыя гады я не была ў Аіле. А тут пачалася вайна. Позняй восенню, эвакуіруючыся з Масквы ў Фрунзе, я сышла на той станцыі, з якой праводзіў мяне мой настаўнік, і паехала ў родны Аіл. Теточка, а вы бывали в наших местах коли-нибудь, а? Бывало, мой дорогий. А вы что ж, эвакуированные, а? А, до свояков, напевно. Не. Я шукаю аднаго чалавека. Ты ведаеш каго-небудзь з гэтага Аіла? Ведаю, тут усе свае. А Дюйшэна ведаеш? Таго, што настаўнікам быў. Дюйшэна? О, Дюйшэн. Дюйшэн вядома ведаю. Ён у армію пайшоў. Я яго з калгаса ссаў, ось на гэтай брычцы военкамат адвозіў. Спазнілася. Что сказали? Так, нічога, дарагі. Набліжаючыся да Аіла, я хвалявалася. Я ўглядалася здалёку ў новыя вуліцы, адшукала вачыма ўзгорак, дзе стаяла некалі наша школа. І раптам сэрца маё моцна закалацілася. На ўзгорку стаялі дзве прыгажуні таполі. Не плачь, Алтынай, тыя топольки, что мы посадили, я сам буду доглядать. И коли ты вернешься додому, убачыш, якія яны будуць прыгожыя. Дюйшэн, дзякуй табе, Дюйшэн, за ўсё, што ты для мяне зрабіў. На ўсё жыццё ты застанешься ў маёй памяці, у маім сэрцы. Скончылася вайна, і я пачала шукаць Дюйшэна. Але куды не пасылала я запатрабаванні, прыходзіў адзін адказ: загінуў без вестак. Ішлі гады, і паступова адыходзіла, забывалася мінулае. І раптам гэта нечаканая сустрэча на ўрачыстым вечары адкрыцця школы. Вы, вядома, здзівіліся тады, чаму я так нечакана паехала з Куркурэў. Я ж магла расказаць людзям усё, аб чым я зараз паведаміла вам. Не, я адчувала сябе вінаватай. Я разумела, што не мне трэба было сядзець на ганаровым месцы пры адкрыцці школы.
Гэта права належала нашаму першаму настаўніку, першаму камуністу нашага Аіла, Дюйшэну. Моладзь не ведае, якім настаўнікам быў Дюйшэн. Я абавязана была расказаць ёй пра яго. Я яшчэ прыеду ў Куркурэў і параю людзям назваць новую школу-інтэрнат школай Дюйшэна. Спадзяюся, што і вы, як земляк, падтрымаеце маю прапанову. Я прашу вас аб гэтым. У Маскве зараз 2:00 ночы. Я стаю на балконе і думаю аб тым, як я прыеду ў Аіл, сустрэнуся з настаўнікам і буду прасіць прабачэння. Вось і ўся гісторыя аб першым савецкім настаўніку у маім родным Аіле і аб 2 таполях, што стаяць на высокім узгорку ля школы.